На Белсаце навіны коротка пра галоўныя падзеі раніцы 3 чэрвеня. Міністр абароны Віктор Хрэнін адправіўся з візітам у Пакістан. Гэта першая паездка кіраўніка беларускага вайсковага ведомства ў гэтую краіну. Сёлета ў красавіку паміж дзяржавамі была падпісаная дамова пра вайсковую супрацу. Дамова, сярод іншага, прадугледжвае рыхтаванне вайскоўцаў, міратворчай місіі і навучанне мовам. Летась падчас візіту ў Пакістан Лукашенко сам сустракаўся з тамтэйшымі генераламі. У заяве прэс-службы Мінабароны адзначаецца, што цяперашні візіт Хрэніна мусіць стаць імпульсам для супрацы не толькі ў абарончай, але і ў гандлёва-эканамічнай сферы. Раней у нашай краіне выклікала рэзананс і незадаволенасць ідэя Лукашэнкі прывезці ў Беларусь з Пакістану 150 000 працоўных мігрантаў. Александр Лукашенко разам з сынам Мікалаем учора позна вечарам па мясцовым часе прыляцеў у Пекін. Пачаўся іхны трохдзённы візіт у КНР, які меўся адбыцца яшчэ ў студзені перад выбарамі. Прэс-служба анансуе сямейную сустрэчу з кітайскім лідарам Сі Цзіньпінам і шэраг перамоваў. Пра планы, якія можа там мець кіраўнік Беларусі, у праграме «Студыя Белсат» празважаў палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Лукашенко будзе спрабаваць там і ў эканамічнай галіне, і ў палітычнай. Ён ставіць на гэтае супрацоўніцтва з Кітаем. Ён жадае пашырыць сваё поле для гульні, так бы мовіць, вырвацца з-пад гэтай апекі Расійскай Федэрацыі. Што тычыцца Кітая, то яны ставяцца да Лукашэнкі ўвогуле да Беларусі вельмі асцярожна. Яны, відаць, па-ранейшаму, выглядае прынамсі так, разглядаюць Беларусь як зону ўплыву Расіі, і таму асабліва не робяць рэзкія крокі, каб не пакрыўдзіць Расію. За першыя 5 месяцаў гэтага года меншукі пакінулі на партале 115 бел больш за 500 000 скаргаў на працу ЖКГ. У арганізацыі «Менская гарадская жыллёвая гаспадарка», якой належыць сервіс, адзначылі, што гэта на 10% менш, чым летась. Тым не менш, праз кароткі нумар 115 і мабільную аплікацыю «Мая Рэспубліка» штомесяц прыходзіць больш за 100 000 заявак. Штодзённа на аднаго аператара прыпадае каля 2500 у 70 катэгорыях. Улады наракаюць, што папросту не паспяваюць апрацаваць усе звароты і своечасова скасаваць праблемы, пра якія паведамляюць людзі. Партал 115 бел быў адкрыты ў 2015 годзе як адказ на прыватную ініцыятыву Petitions BY, якую ў студзені гэтага года ўлады неслі ў так званы спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Міністэрства інфармацыі ўнесла ў спіс гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў асабістую фэйсбук-старонку рок-музыкі Лявона Вольскага. У абноўлены спіс трапілі яшчэ 13 старонак у Фэйсбуку, сярод якіх акаунт Паўла Латушкі і старонкі беларускай дыяспары ў Чыкага, Швецыі і Люксембургу. Таксама экстрэмісцкімі матэрыяламі прызналі 4 старонкі ў Інстаграме і столькі ж тэлеграм-каналаў, ды сайт і ўсе сацыяльныя сеткі праекту «Беларусь.Интермедыя». Улады Менску апублікавалі планы рэканструкцыі верхняга гораду і ракаўскага прадмесця. Гэтак на вуліцы Інтэрнацыянальнай пабудуюць гандлёвы цэнтр, а будынак ГУ-базіку на Рэвалюцыйнай пераробяць у малую сцэну Купалаўскага тэатру. З ракаўскага прадмесця ў найбліжэйшыя гады плануюць вынесці шпалерную фабрыку. На яе месцы пабудуюць чарговыя шматпавярховікі, дзіцячы садок на 90 месцаў, моладзевы цэнтр культуры і бізнес-цэнтр. На перспектыву ў менскіх уладаў планы яшчэ больш грандыёзныя. Да тысячагоддзя Менску, якое будзе адзначацца ў 2067-м, плануюць адкрыць экспазіцыю на месцы Менскага замчышча. Плошчу 8 сакавіка ператвораць у ансамбль плошча тысячагоддзя і зробяць ваколіцы плошчы Свабоды пешаходнымі. Для гэтага дарогу ад праспекту Незалежнасці да Нямігі зробяць падземнаю. Расійскія дзяржаўныя СМІ апублікавалі поўны тэкст мемарандуму, які Расія перадала ўкраіне падчас перамоваў, што прайшлі ўчора ў Стамбуле. У ім 3 раздзелы і 2 варыянты спынення агню. Агулам тэкст падобны да ультыматуму, які расейцы выстаўлялі Кіеву і раней. Сярод 12 параметраў урэгулявання, прапанаваных Масквой, прызнанне 4 рэгіёнаў Украіны расійскімі і вывад войскаў з іх тэрыторыі. Адмова ад уваходу ў НАТО, наданне расійскай мове статусу афіцыйнай, скарачэнне асабовага складу ЗСУ. Прысутнічаюць і звыклыя наратывы крамлёўскай прапаганды пра нібыта нацысцкія і неанацысцкія фармаванні ва ўкраіне. Для спынення агню расейцы па-ранейшаму патрабуюць адмовіцца ад правядзення падрыўной дзейнасці на іхнай тэрыторыі, адмяніць ваеннае становішча і правесці ва ўкраіне выбары прэзідэнта. Акрамя таго, у мемарандуме прапаноўваецца 2-3-дзённае замірэнне для збору целаў забітых у гэтак званай шэрай зоне. На расійскія патрабаванні ў размове з журналістамі адрэагаваў Владзімір Зеленскі.
Я вважаю, що ідіоти, тому що Я лічу, што яны ідыёты, бо спынення агню для таго, каб не было забітых. То вы бачыце настрой. Для іх гэта проста пытанне невялікай паўзачкі ў вайне. Вельмі хочацца, каб нашы амерыканскія партнёры моцнымі крокамі накіравалі пакет санкцыяў у Сенат і каб даціснулі расейцаў да спынення агню. Больш за сотню беспілотнікаў розных тыпаў цягам ночы і раніцы скіравалі расійскія войскі па гарадах Украіны. Паводле інфармацыі штабу паветраных сілаў ЗСУ, станам на 9-ю гадзіну раніцы збіць ці знядзеяць удалося 75 са 112 БПЛА. У Адесе ад атакі БПЛА пацярпелі 5 чалавек, паведамляюць мясцовыя ўлады. Пашкоджаныя жылыя дамы і аб'екты інфраструктуры, згарэлі некалькі аўтаў. У Чарнігаве шахеды трапілі ў жылыя будынкі, пачаліся пажары. У шпіталі даставілі 4 параненых. На месцы трапляняў медыкі аказалі дапамогу 2 дзясяткам асобаў, у тым ліку дзецям. У Харкаўскай вобласці ў выніку атакі расійскіх беспілотнікаў 1 чалавек загінуў, яшчэ 1 атрымаў раненні. Як паведамілі мясцовыя ўлады, удары прыйшліся па цывільным прадпрыемстве і адкрытай мясцовасці. Забітыя і паранены працаўнікі гэтага прадпрыемства. На месцы здарэння працуюць аператыўныя службы. Ва ўкраінскім Харкаве, які ўжо не адзін год жыве пад гукі паветранай трывогі, святочныя лінейкі перамясціліся ў бяспечныя месцы. Але нават бетонныя сцены не змаглі заглушыць радасці і гонару выпускнікоў. Харкаўскія школьнікі даказалі, нават пад зямлёю жыццё працягваецца, а мара пра будучыню мацнейшая за страх. Відэа апошняга званка ў нязломным горадзе на старонцы Белсату ў Фейсбуку і нашым эфіры. На поўдні Беларусі сёння чакаюцца моцныя дажджы і навальніцы. На Гомельшчыне чакаюцца залевы. Сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Ратавальнікі папярэджваюць пра магчымыя перабоі з электрычнасцю і падтапленні і просяць быць уважлівымі ды асцярожнымі. Учора бура прайшлася па Алагойскім раёне на Меншыне. Моцны вецер валіў дрэвы, былі пашкоджаныя 2 дамы ў вёсцы Буда. Пацярпелых няма. Сёння ж у краіне будзе пераважна цёпла, ад 16 да 25 градусаў на паўднёвым усходзе. У Італіі на востраве Сіцылія адбыўся выбух вулкану Этна. Самы актыўны вулкан Еўропы выкінуў у паветра вялізны слуп попелу, газу і камянёў вышыней каля 6,5 кіламетраў. Улады заяўляюць, што гарачая лава з вулкану пакуль не пагражае навакольным мястэчкам і жыццю людзей. Аднак многія турысты ўжо пакідаюць зону выкіду. Нашая рубрыка без каментара. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж заклікаю вас падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.